У Беларусь прыбыла група ІКАО для расследавання інцыдэнту з рэйсам Ryanair. Выніковую справаздачу маюць апублікаваць у лістападзе. Пра падзеі дня сённяшняга распавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вамі Вольга Старасцяна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. На пачатку кароткі анонс. Мільярд долараў для Лукашэнкі. МВФ прызначыў сродкі, але Мінск можа іх не атрымаць. Калі прымалася рашэнне, яно было абсалютна сляпым, глухім да сітуацыі ў краіне. Сілавікам раскрыюць банкаўскія таямніцы пра рахункі беларусаў. То, што ў Беларусі перастаёт существаваць банкаўская тайна, даёт нам возможнасць і аснаванне, дапалнітныя прававыя аснаванні дабівацца введзення санкцый как в отношении Национального банка, так і Міністэрства фінансаў Беларусі. Яшчэ вышэйшы і шырэйшы. Польшча плануе пабудаваць на мяжы з Беларуссю новы, мацнейшы плот. Мы маем дачыненне з гібрыднай вайной супраць польскай дзяржавы, як і любы ўрад, мы абавязаны абараняць польскую мяжу. Міжнародны валютны фонд прызначыў Беларусі амаль мільярд долараў. Нягледзячы на просьбу апазіцыі замарозіць гэтыя сродкі да часу, пакуль у нашай краіне не адбудуцца справядлівыя выбары. МВФ прызначыў мільярд, але яшчэ не выдаў. А гэта значыць, што можна заблакаваць магчымасць выкарыстаць гэтыя сродкі. Якім чынам, высвятляла Яна Шэк. Ва ўсім свеце беларусы выйшлі да будынкаў прадстаўніцтва МВФ з патрабаваннем не даваць Лукашэнку амаль мільярд долараў. Лукашэнка тэрарыст! Атрымліваецца, што міжнародны валютны фонд фінансуе ката і тэрарыста Лукашэнку. Таму мы сёння выйшлі. Неадкладна выйшлі сюды. Надо будзе галадаваць пайду. Буду тут да ночы стаяць і крычаць, таму што мне вельмі баліць сэрца, душа за маю краіну, за ўсіх людзей, которые засталіся там. У Вільні ж збіралі подпісы пад петыцыяй, з якой звярнуліся да кіраўнікоў дыпламатыі Еўразвязу, США і Вялікай Брытаніі. Мы считаем, што эти деньги проконтролировать будет нельзя, они не пойдут на нецелевое использование. Соответственно, в нашей петиции мы посчитали, это может быть 69 лет, он может найти деньги и содержать ОМОН. Вынік: Беларусь дапамогу ад міжнароднага валютнага фонду ўсё ж атрымае. Некое гэта не прызнанне легітымнасці, фармальная законная працэдура, якую заплякаваць можна было бы толькі ў некай там звышнадзвычайнай сітуацыі вайны альбо генацыду народа. Паводле медыяў, дапамогі не атрымаюць Венесуэла, М'янма і Афганістан. У фінансаванні няма фізічнай формы, гэта так званыя спецыяльныя правы пазычання. Каб імі скарыстацца, іх трэба абмяняць на долар, еўра, брытанскі фунт, японскую йену або кітайскі юань. Тэхнічна ўрад Беларусі павінен звярнуцца да МВФ з просьбай паспрыяць у канвертацыі атрыманых рэзерваў у свабодную валюту. І менавіта ў гэтым месцы мы бачым тое месца, дзе мы можам стварыць нейкія перашкоды для канвертацыі СДР. У тым ліку з дапамогай замежных банкаў. На ўзроўні МВФ гэта развязацца ўжо не можа. МВФ ніякім чынам не ацэньвае сітуацыю ў Беларусі. І таксама не ацэньваюць легітымнасць Лукашэнкі на тым пасту, які ён зараз займае. Калі прымалася рашэнне, яно было абсалютна сляпым, глухім да сітуацыі ў краіне. Дапамога ад МВФ мае пайсці на барацьбу з каронавірусам. Як яе выкарыстае Беларусь, пракантраляваць фонд не зможа. Беларускі рэжым можа зрабіць што заўгодна, таму што механізму эфектыўнага кантролю за выкарыстаннем гэтых сродкаў няма. Калі валюта ў выніку апынецца на рахунку дзяржаўнага банку, Міністэрства фінансаў зможа распарадзіцца сродкамі на свой погляд. Яна Шэк, Белсат. Банкаўская таямніца не ў Беларусі. Айчынныя банкі не гарантуюць таямніцу ўкладаў сваім кліентам. Сілавікі атрымалі поўны доступ да інфармацыі аб рахунках і электронных гаманцах беларусаў. Гэта вынікае з плану арганізацыі інфармацыйнага ўзаемадзеяння следчага камітэту, генеральнай пракуратуры і МУС з Нацбанкам. Дакумент трапіў у распараджэнне народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Што гэта значыць для грамадзянаў, высвятляў Ігар Станкевіч.
сачыць за ўсімі банкаўскімі аперацыямі грамадзянаў у рэжыме онлайн. Такую магчымасць дае сілавікам план інфармацыйнага ўзаемадзеяння з Нацбанкам. Дакумент зацверджаны яшчэ 9 ліпеня. Тады ж уступіў у сілу закон, які дазволіў рэгулятару і Савету міністраў блакаваць валютныя аперацыі грамадзянаў у выпадку пагрозы эканамічнай бяспецы і стабільнасці фінансавай сістэмы. Мы предполагаем, што данное рішэнне звязана с той протестной активностью, которую мы наблюдаем до сегодняшнего дня, и режим пытается осуществить полный контроль за финансами граждан, за всеми операциями, которые осуществляют граждане нашей страны. Еще у осень силовики спробовали контролировать банковские рахунки громадянов, каб спынить финансовую допомогу, якую потерпела мадер прессию, оказывал фонд Байхелп. Тады на рахунках заблоковали каля 1,5 мільёна рублёў. Однак Нацбанк отменил блокование. Бок, з таго моманту мы зразумелі, да чаго гэта ідзе. І з таго моманту мы, ў прынцыпе, робім усё, каб не тое, каб нашы плацяжы былі небачныя ў сістэме. Так, ну, цалкам перайсці там на нешта небачна немагчыма, нават калі ты там з криптовалютай працуеш, усё адно грошы выводзяцца на звычайную картку такім ці іншым чынам, просто не відаць перадавальніка. Татальны контроль за банкаўскімі аперацыямі падрывае давер да банкаўскай сістэмы і ліквідуе панятак банкаўскай таямніцы. Перакананая у народным антыкрызісным управленні. То, што в Беларусі перастаёт существаваць банкаўская тайна, даёт нам возможнасць і аснаванне, дапалнітныя прававыя аснаванне дабівацца введзення санкцый как в отношении Национального банка, так и Министерства финансов Беларуси. Фактически эти институты становятся инструментами репрессивной машины, которая развернута до неимоверных масштабов в нашей стране. Наус вернулся до его развязу Великой Британии до излученных штатов с потребованием принять заходы супраць Нацбанку и Министерства финансов Беларуси. Сегодня международное рейтинговое агентство Fitch Ratings откликало рейтинги Беларусьбанку и Белинвестбанку. Дзве установы раней трапілі пад еўрапейскія санкцыі і не змогуць атрымліваць крэдыты ў еўразвязі. Тым часам беларусы сутыкнуліся з праблемамі ў разліках банкаўскімі картамі і працягваюць здымаць валюту з дэпазіту. З пачатку года яны забралі з банкаў амаль 621 мільён долараў. Ігар Станкевіч, Белсат. Адна за адной суседкі адгароджваюцца ад Беларусі. Польшча заявіла пра намер пабудаваць новы салідны плот. Дзеля пераадолення міграцыйнага крызісу нашая заходняя суседка звярнулася да беларускага боку з прапановамі. Пра іх змест і не толькі Вітаўт Сіўчак. Ні туды, ні сюды. 24 асобы па-ранейшаму застаюцца ў падвешаным стане на мяжы з Польшчай на беларускім баку. Агулам напярэдадні палякі затрымалі 12 мігрантаў і спынілі яшчэ 84 спробы нелегальнага пераходу мяжы з боку Беларусі. У Варшаве анансавалі будову плоту на мяжы з нашай краінай. Маме дачынення з войнаю гібрыдовай. Мы маем дачынення з гібрыднай вайной супраць польскай дзяржавы, як і любы ўрад, мы абавязаны абараняць польскую мяжу. Перад усім нам важныя хуткія эфектыўныя дзеянні. Плот мае быць 2,5 метры ў вышыню. Лукашэнка сёння, размаўляючы з Пуціным ды іншымі кіраўнікамі краінаў АДКБ, абвінаваціў Польшчу ў распальванні канфлікту на мяжы. Они отловили, иначе не скажешь, около 50 человек на территории Польши, которые, как они признались, шли в Германию, куда их позвала мутер Меркель. Отловили и под угрозой оружия, стреляя поверх голов, выдавили их на границу с Беларусью. Пакуль Лукашэнка перакручвае факты, нашыя суседзі з еўразвязу, Польшча, Літва, Латвія, а таксама Эстонія заявілі, што ў гэтай справе трэба аказаць ціск на Лукашэнку праз ААН. Беларусь павінна прыняць паўнату адказнасці за людзей, якім сама арганізавала прыезд на сваю тэрыторыю. Недапушчальна, каб людзей, якія прыбылі ў Беларусь, незаконна кіравалі на знешнія межы ЕЗ. Адметна, што сённяшнія словы Лукашэнкі больш пасуюць да дзеянняў беларускіх памежнікаў. На мінулым тыдні 12 функцыянераў дазволілі сабе парушыць мяжу і зайсці на тэрыторыю Літвы. Прадстаўнікі сілавых структур сапрадзельнага государства нарушили государственную границу, находились на территории нашей страны незаконно в течение 5 минут. Поэтому это вызывает беспокойность, беспокойность людей. Осуществлялась, я так понимаю, операция по выдворению нелегальных мигрантов на территорию Литовской Республики.
Сёння ж міністр замежных справаў Літвы чарговы раз абазначыў сваю ацэнку, хто вінаваты ў міграцыйным крызісе. Не цяжка даказаць, хто і як гэта арганізуе. КДБ Беларусі з дапамогай турфірмаў і авіялініяў можа за тыдзень з Іраку ды іншых краінаў праз Стамбул даставіць больш за 6 тысяч асобаў у Беларусь і прывесці іх да літоўскай мяжы, то бок да знешняй мяжы еўразвязу. Напружана і на мяжы Беларусі з Латвіяй. Там з беларускага боку застаюцца 83 асобы, 27 з іх дзеці. У памежнай ахове Латвіі патлумачылі, чаму не могуць пусціць мігрантаў да сябе. Калі мы адкрыем мяжу, тысячы людзей паспрабуюць трапіць у Латвію, каб адправіцца ў іншыя краіны еўразвязу. На мяжы з Латвіяй дамінуюць грамадзяне Іраку. Жыхароў Афганістану мы пакуль не зафіксавалі. Усе ідуць з Беларусі, некаторыя прыехалі туды праз Маскву. Польская памежная ахова заяўляе, што для таго, каб падаць заявы пра бежанства, мігранты мусяць перайсці мяжу праз памежныя пункты пропуску. Напярэдадні МЗС Польшчы накіравала ў Менск ноту, выразіўшы гатоўнасць выслаць мігрантам, якія застаюцца на беларускай тэрыторыі, гуманітарную дапамогу ў выглядзе намётаў, ложкаў, харчавання, лекаў ды іншых неабходных рэчаў. Вітаў Ціўчык, Белсат. Не толькі мігрантамі, але і кантрабандай беларускі бок правярае мяжу нашых суседзяў на трываласць. Польскія памежнікі канфіскавалі адну з самых буйных партыяў кантрабандных цыгарэтаў з Беларусі коштам некалькі мільёнаў долараў. Згодна з дакументамі, у цяжкавіку мусілі перавозіцца пластыкавыя вокны. Але падчас правярання высветлілася, што гэта толькі форма маскіроўкі кантрабанды тытуню. Такое вось акно ў Еўропу рэгулярна прасякае афіцыйны Менск. 485 тысяч пачкаў беларускіх цыгарэтаў розных марак выявілі польскія памежнікі. Калі б тытунь паступіў у продаж, польскі бюджэт не далічыўся б каля 3 мільёнаў долараў падаткаў. 33-гадовага кіроўцу фуры затрымалі, супраць яго пачалі расследаванне. Яму пагражае пакаранне ад штрафу да 5 гадоў пазбаўлення волі. Францыя і Вялікая Брытанія заклікаюць Злучаныя Штаты адкласці вывад войскаў з Афганістану. Завяршыць яго не да 31 жніўня, а пазней, бо патрэбны дадатковы час. Аднак Талібан настойвае на тым, каб жаўнеры краінаў НАТО пакінулі Афганістан да канца месяца. Калі гэтага не адбудзецца, талібы пагражаюць наступствамі. Падрабязней мае калегі. Перастрэлка паміж афганскімі сіламі бяспекі і невядомымі нападнікамі адбылася сёння раніцай у паўночнай частцы кабульскага аэрапорту. Гэты аэрапорт стаў апошняй надзеяй на выратаванне для тысяч чалавек пасля захопу талібамі ўлады ў краіне. З боку афганскіх вайскоўцаў у страляніне быў забіты адзін чалавек, яшчэ трое параненыя. Ніхто з салдатаў НАТО не пацярпеў. За тыдзень у аэрапорце і яго вакуліцах загінулі прынамсі 20 асобаў. Адных застрэлілі, іншыя загінулі ў цісканіне. Учора адсюль забралі два целы. Ведаю, што спрабуюць знайсці развязанне, каб дастаўляць людзей з гатэляў у аэрапорт. Яшчэ тут перыядычна страляніна і ў цэлым вельмі дрэнная сітуацыя. Між тым масавая эвакуацыя людзей працягваецца. У Белым доме абмяркоўваюць падаўжэнне тэрміну вывазу людзей з афганскай сталіцы пасля 31 жніўня. Калі амерыканскія войскі затрымаюцца, адказ будзе вайскоўцам, заявілі талібы. Вайскоўцы ЗША, Вялікай Брытаніі, Нямеччыны ды іншых краінаў эвакуявалі з Кабулу ўжо каля 40 тысяч чалавек. Паводле расійскага амбасадара, каля 400 афганцаў папрасілі дыпмісію дапамагчы ў выездзе з краіны. Вы ведаеце, хаос у Афганістане, напэўна, прывядзе мноства мігрантаў у Цэнтральную Азію і ўрэшце ў Расію, таму што, будзем шчырыя, ніхто не хоча заставацца ў Цэнтральнай Азіі. Талібы ўжо адрэагавалі на першыя асяродкі супраціву. Яны выставілі ультыматум самаабвешчанаму лідару супраціву Ахмаду Масуду. Ён адмовіўся здаць правінцыю Панджшэр, пераважна населеную таджыкамі. Паводле Масуда, у рэгіёне ёсць войскі з некалькіх афганскіх правінцыяў. 32-гадовы Ахмад Масуд – сын лідара таджыкскай грамады Ахмада Шага Масуда, які не дазволіў заняць Панджшэр падчас савецкага ўварвання. «Я цяпер у сваім сховішчы, у сваёй цытадэлі, у паншэрскай цясніне. Людзі паншэрскай цясніны адчуваюць адзінства, і яны хочуць абараняцца, яны хочуць змагацца, яны хочуць супраціўляцца любому таталітарнаму рэжыму, супраць любой сілы, якая хоча навязаць людзям сваю веру і ідэалогію».
У сувязі з сітуацыяй у Афганістане і вакол яго краіны чальцы АДКБ правялі сёння пазачарговае паседжанне Савету калектыўнай бяспекі. Да 16 верасня яны дамовіліся выпрацаваць захады супольнага рэагавання на пагрозы, якія сыходзяць з Афганістану пасля прыгоду там да ўлады талібаў. Ёсць асцярогі, што асяродкі супраціву талібам прывядуць да працяглай грамадзянскай вайны, заявіў генеральны сакратар АДКБ Станіслаў Зайс. Пры гэтым ён мяркуе, што прыцягваць дадатковыя сілы, у тым ліку АДКБ, для аховы таджыцка-афганскай мяжы не трэба. Юлія Лабанова, Уладзімір Старыковіч, Белсат. Завяршылася уступная кампанія 2021. Вынік – недабор 7 тысяч студэнтаў. Гэта пры тым, што ВНУ сёлета праводзілі дадатковыя наборы. Чаму нават бюджэтныя месцы не карыстаюцца попытам, мы запыталі ў эксперткі ў галіне адукацыі Святланы Мацкевіч. Я в первую очередь думаю, что это все-таки проблема политическая. И то, как себя государственная система образования продемонстрировала за последние годы в плане реакции на пандемию, в плане на пандемию ковида и в плане реакции на все, что происходит внутри Беларуси, на протесты и так далее, говорит о том, что вызывает, вот, как мне кажется, именно такую реакцию социума и абитуриентов, и их родителей, потому что на уровне, так скажем, обычного сознания становится очевидным, что идти в систему образования, где возможны, репрессивные меры и отношения, когда о тебе не думают, когда тебя не рассматривают как заказчика образовательных услуг, а скорее рассматривают как, субъекта, с которого можно выкачивать деньги, да, то и просто еще помимо получения денег еще использовать и указывать, что надо делать и как надо делать, то есть на такую систему отношений не все могут быть согласны. Баю-бай. Цяпер і гэта экстрэмізм. Рэжым палічыў небяспечным кліп гурта «Дай дарогу» на песню «Баю-бай». Суд у Берасці прызнаў яго экстрэмісцкім. Улады баяцца не толькі кліпаў, але і аўдыёзапісаў. Гомельца Сергія Балахонава асудзілі на год калоніі агульнага рэжыму за тое, што на сваёй асабістай старонцы ўКантакце ён размясціў аўдыёзапіс «Лукашэнка, ухадзі». Пасля абвяшчэння прысуду Сергія ўзялі пад варту. За кратамі ўжо 285 дзён застаецца блогер Мікалай Дзядок. Сёння яму спаўняецца 33 гады. В школе, в начальных классах, к нему прилипло прозвище «адвокат». Когда учитель в классе начинал, по его мнению, несправедливо там корить какого-то ученика, Николай, как правило, вступался за него именно с точки зрения того, что вот, да, может быть, вы в чем-то правы, но вот здесь вот надо быть более справедливым, поскольку это происходило по той или по той объективной причине. Вот. И поэтому это прозвище «адвокат» к нему прилипло не зря в то время. И вот эта жажда справедливости, она идет с ним по жизни. Не было такого момента, что вот он пришел однажды и сказал мне, что вот папа, я анархист. Мы всегда, я уже сказал, были рядом. И то, что происходило в жизни нашей с ним вместе и в его жизни, это всегда было, как правило, все, почти все было на виду. Теория анархизма стала его жизнью, его образом жизни, я бы сказал. Именно теория, повторюсь. То есть основные постулаты анархизма – это право, это справедливость, это свобода. Стало вядома, што выйшаў на волю Дзяніс Сакалоўскі, затрыманы ў снежні ў межах справы прэс-клубу. На гэтай пазітыўнай навіне развітваюся са спадарствам. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.